не зразумеў, і таму, можа, неякі пакрыўдзіў беларусаў, але мы павінны з разуменнем ставіцца да нейкіх яго наратываў, бо трэба час, каб зразумець, што адбывалася ў Беларусі за межамі ўвесь гэты час. Ён, напрыклад, у ўспамінах застаўся ў 20-м годзе, калі бачыў такую моцную энергію, калі чаргі стаялі, ён з такімі ж эмоцыямі выйшаў. І ён не ведаў, вельмі паверхнасна, так, што якія рэпрэсіі ў Беларусі, якія рэпрэсіі за межамі, як прыгнятаюць родных у Беларусі, тых актывістаў, якія працуюць нават па-за межы, што ёсць шмат праблемаў у беларусаў за мяжой, яшчэ больш у беларусаў унутры краіны. Але ж гэта ўсё скарэктуецца. Для мяне было вельмі важна, што вось асноўныя эмоцыі і асноўныя наратывы не трэба было яму тлумачыць наконт рэжыму, наконт Украіны, напрыклад, наконт вайны, у яго разуменне, як трэба з рэжымам працаваць, што ніякім чынам не трэба аслабляць ціск, бо толькі праз ціск можна змяніць паводзіны рэжыму, то бок гэта не трэба было тлумачыць. Ён выйшаў з такімі эмоцыямі, з такімі думкамі.